Наколькі блізкае следства да разгадкі знікнення Анжэлікі Мельнікавай, што у спікеркі каардынацыйнай рады было агульнага з кіберпартызанамі, да якую тайну яна магла схаваць ад сваіх калегаў, сваякоў і блізкіх. Вітаю ў нядзельнай студыі Белсат, Віталь Бабін разам з вамі цягам найбліжэйшай гадзіны. Паспрабуем адказаць на гэтае пытанне. Пачынаем. Дзе Анжэліка Мельнікава, якая б ні была версія знікнення спікеркі каардынацыйнай рады, фактаў па-ранейшаму небагата. Яна заставалася і адказвала на нейкія задачы, удзельнічала ў іх вырашэнні. Это так выглядала не зусім характэрна. Праваабаронцы назвалі самых жорсткіх сілавікоў рэжыму Лукашэнкі. Мы паразмаўлялі з адной з ахвяраў губазікаўца Валерыя Высоцкага. Начинал он меня бить со словами «пришла настоящая милиция». Лукашенко не ведае, што рабіць з прадпрымальнікамі і цэнамі, але спадзяецца, што санкцыі пачнуць паслабляць. Ослабление нажима может только после освобождения всех политических заключенных. Куды знікла спікерка каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава? Галоўнае пытанне апошніх сотняў. Мае калегі сабралі актуальную інфармацыю, ды паразмаўлялі з сябрамі дзеячкі па протапарламенце. Актуальная інфармацыя на гэты час у матэрыяле Кацярыны Гардзеевай. Другія сотні, як сталася вядома, пра таямнічае знікненне спікеркі каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Меркавана жанчына прапала разам з 2 непаўналетнімі дочкамі. Якія версіі разглядае следства? І ці сапраўды разам з дзеячкаю знік данат у 100 000 еўраў, што мусіў падтрымаць дзейнасць протапарламенту? Разбіраемся ў абставінах. Анжэліка Мельнікава, 38 гадоў, нарадзілася ў Нясвіжы. Мае 2 вышэйшыя адукацыі. Разведзеная, гадуе 2 дачок. Ганну, 13 гадоў, і Тацяну, 7 гадоў. З 2011-го працавала ў Кока-Кола Беларусь. З 2018 до 2020 на пасадзе намесніцы генеральнага дырэктара ў сувязях з грамадскасцю. Мельнікаву двойчы затрымлівалі на пратэстах у 2020-м. Пасля арыштаў жанчына разам з сям'ёю з'ехала ва ўкраіну, а затым у Польшчу. У эміграцыі далучылася да НАУ у якасці спецыялісткі ў камунікацыях. У 2024 годзе заняла пасаду спікеркі каардынацыйнай рады. Калі сказалі, што гэта будзе орган, які будзе абірацца, і Павел Павлович сказаў, што мы ідзем сваім спісам, каб зрабіць каардынацыйнай рады сапраўдную, паспрабаваць зрабіць сапраўдную альтэрнатыву рэжымнаму парламенту, які насамрэч не выбарны, а проста прызначаюцца туды людзі. Мне захацелася, каб наша праграма была пачутая, каб людзі за нас прагаласавалі. Сувязь Мельнікавай знікла 25 сакавіка. Публічна пра тое, што спікерка перастала адказваць на паведамленні, абвясцілі толькі ў пятніцу, 28 сакавіка. Кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка размясціў адпаведны допіс у тэлеграм-канале рады. Ён жа праз сотні пасля знікнення паплечніцы звярнуўся ў праваахоўныя органы Польшы. На сённяшні дзень, на жаль, яны не ведаюць, дзе яна і яе 2 дачкі могуць знаходзіцца. Таксама я атрымаў запэўненні ў тым, што яны займаюцца актыўнымі дзеяннямі дзеля таго, каб усталяваць яе месца знаходжання. Адзінае, што ўдалося высветліць польскім спецслужбам, Мельнікава пакінула тэрыторыю краіны некалькі тыдняў таму. Пра гэта ў сетцы X напісаў прэс-сакратар МУС Польшы Яцек Дабжынскі. Выданне «Наша Ніва» удакладняе, спікерка магла вылецець у Лондан. Аднак з'ехала яна добраахвотна ці пад прымусам, невядома. Тое, што адбываецца, это не характэрна. Яна заўсёды была на відавоку, заўсёды была з ініцыятывамі в камунікацыі. Працяглая адсутнасць у камунікацыі, скажем так, асабістай, таму што у каналах электронных яна заставалася і адказвала на нейкія задачы, удзельнічала ў іх вырашэнні. Это так выглядала не зусім характэрна.
Сама спікерка рабіла выгляд, што па-ранейшаму знаходзіцца ў дома і нават збіраецца наведаць дзень волі ў Варшаве. Планам нібыта перашкодзіла ейнае раптоўнае захворванне на ковід. 10 сакавіка Мельнікава адправіла паведамленне ўсім дэлегатам Каардынацыйнай рады. У мяне ускладненне пасля ковіду, і сёння пацвердзілася запаленне лёгкіх. Цяпер я на уколах і антыбіётыках. Калі ўзнікне нешта сапраўды важнае і тэрміновае, я заўсёды буду на сувязі. Але прашу разумення, я буду на бальнічным на бліжэйшыя 2 тыдні. Важны нюанс. У чальцоў протапарламенту ёсць сакрэтныя захады бяспекі, якімі яны мусяць карыстацца ў выпадках пагрозаў. Але адмысловых сігналаў, якія маглі б сведчыць пра праблемы Мельнікавай, падчас нібыта хваробы ад яе не паступала. Ёсць унутраныя сістэмы, ёсць унутраныя пратаколы, ёсць пратаколы, якія тычацца бяспекі перапіскі, калі ситуация дазваляла бы ёй скарыстацца пэўнымі захадамі бяспекі, яна б натуральна імі скарысталася. Разам з Мельнікавай знік і доступ да рахункаў фундацыі «Беларусь Ліберці», якой тая кіравала. Цяпер на балансе арганізацыі завіслі некалькі дзесяткаў тысяч долараў данатаў для кіберпартызанаў. Акрамя таго, на рахункі чакалася паступленне гранту ў памеры каля 100 тысяч еўраў на дзейнасць самой Каардынацыйнай рады. Я назву гэтай фундацыі даведаўся, магчыма, толькі учора ці пазаўчора. Таму сцвярджаць, што адбываецца ў фундацыі, я не магу. Калегі Мельнікавай у парламенце абвяргаюць імавернасць знікнення грошай. Чальцы рады звярнуліся да донараў, каб даведацца, ці ўвогуле ажыццяўляўся перавод сродкаў. Паводле польскіх спецслужбаў, былы муж Мельнікавай, айцішнік Андрэй, таксама пакінуў тэрыторыі Польшы. 23 сакавіка ён выехаў у Беларусь. Паводле факту знікнення самой спікеркі распачаты міжнароднае следства. Як заяўляе Стася Гліннік, якая пераняла кіраўніцтва Каардынацыйнай радаю пасля знікнення Мельнікавай, праваахоўнікі разглядаюць розныя версіі – ад вербавання спецслужбамі да выкрадання або псіхалагічнага выгарання. Мы працягваем сачыць за развіццём сітуацыі і будзем паведамляць пра новыя падрабязнасці. Кацярына Гардзеева, Белсат. З намі на сувязі прадстаўніца кіберпартызанаў Юліяна Шаметавец. Юліяна, вітаю вас. Вітаю. Наколькі у вас блізкія адносіны з Анжэлікай Мельнікавай? Добрае пытанне. Увогуле не вельмі хацела бы каментаваць гэты кейс, таму што зараз любая інфармацыя можа быць выкарыстана рэжымам. Таму не буду каментаваць і прызываю людзей, якія блізка камунікавалі ці працавалі з Анжэлікай, пакуль публічна асабліва шмат чаго не казаць, а калі ёсць інфармацыя, ісці да праваахоўных органаў. Тым не менш, усіх, шмат каго, у тым ліку нашых гледачоў, цікавіць лёс спікеркі Каардынацыйнай рады. Вельмі гучная справа, дэтэктыўная і, можна сказаць, у нейкай ступені нават містычная. Вы апошні раз, калі з ёй размаўлялі, бо ўсё ж такі мелі так ці інакш агульныя справы. Глядзіце, я разумею, што гэта вельмі цікава зараз усім. Я разумею, што журналісты працуюць добра ў тым, як знайсці любыя звесткі, але зараз ідзе следства. Гэта трэба разумець. І калі вы не прафесіянальны спецыяліст ці следчы, магчыма, вам не патрэбна нават ведаць звесткі, якія вас не кранаюцца. Калі агулам можна сказаць, што зразумела, калі вы былі на звестку з Анжэлікай, калі вы працавалі, трэба паклапаціцца пра сваю бяспеку, і трэба было паклапаціцца гэта адразу, як выйшла гэта інфармацыя ў паблік. Гэта самае галоўнае. Усё астатняе, зноўку, гэта можа паўплываць на адчынены кейс. І проста фактар таго, што людзям цікава, гэтага недастаткова, каб дзяліцца сенсітыўнай магчымай інфармацыяй. І мы не ведаем, якая інфармацыя зараз можа быць сенсітыўнай у гэтым кантэксце. Ці хтосьці з вашай каманды, прынамсі, спрабаваў звязацца са спадарыняй Анжэлікай, а таксама з ейным мужам, такі сама знік, паводле інфармацыі Павла Латушкі, знаходзіцца зараз у Беларусі? Без каментараў. Ці вы, уласна, атрымалі нейкую інфармацыю адносна рахункаў на фондзе, у фондзе Беларусь Ліберці
з якім уласна была б такая ці інакшая сувязь кіберпартызанаў, таму што учора напярэдадні ў інтэрв'ю нашай старонцы вы гэта пацвердзілі. Так, у меня пакуль няма доступу да рахунка, як я гэта казала учора, так і сёння паўтару, у меня пакуль няма, мы з гэтым кейсам разбіраемся. Але колькі трэба часу, каб Гэта- атрымаць нейкую інфармацыю і доступ да гэтага рахунку? Пакуль невядома. Вы мелі так ці інакш вось гэтыя гранты. Ёсць інфармацыя пра некалькі дзесяткаў тысяч долараў. Ці гэта інфармацыя пацвярджаецца? Зноўку паўтару тое ж самае, што я казала учора, так з нашых грантаў на рахунку было каля некалькі дзесяткаў тысячаў даляраў. Ці у спадарні Анжэлікі Мельнікавай была нейкая інфармацыя, доступ да ўнутранай перапіскі з кіберпартызанамі? У яе няма доступа да сенсітыўнай інфармацыі, планавання аперацый ці, ў прынцыпе, інфармацыі па асноўных удзельніках кіберпартызанаў. Зразумела, што была пэўная камунікацыя з удзельнікамі, якія не з'яўляюцца часткай асноўнай каманды, ці з'яўляюцца тымі, хто сапраўды працуе ў групе кіберпартызан. У нас ёсць людзі, якія дапамагаюць, але не з'яўляюцца афіцыйна удзельнікамі кіберпартызан. Таксама вось у інтэрв'ю нашай інтэрнэт-старонцы напярэдадні вы казалі пра тое, што Анжэліка вас, в прынцыпе, не папярэдзіла пра тое, што на гэты ж рахунак у фондзе Беларусі Ліберці мае паступіць грант памерам каля 100 000 еўраў на дзейнасць каардынацыйнай рады. Так. Чаму, як вы думаеце? Я як я вже казала, не збираюся спекуляваць. У нас было абмеркаванне на тое, што яна разглядала магчымасць пошуку грошаў на дапамогу медыагрупы. Пра гэта гаворка была. Гаворка пра агульны грант на КР не была, і я не ведала, што падаўся на наш фонд, і у мяне пакуль няма доказаў таго, што сапраўды з нашага фонда яна падавала гэту заяўку, і тое, што на наш рахунак прыйшлі грошы. Калі гэта будзе інфармацыя пацверджана ці не пацверджана, я змагу гэта публічна пракаментаваць. Пакуль гэтай інфармацыі ў мяне няма. Так ці інакш, чаму першапачаткова вы не цікавіліся гэтай інфармацыяй? Чаму кіберпартызаны не кантралявалі гэту інфармацыю? Чаму ўвогуле гэтымі грантамі займаўся чалавек, які не мае ніякага дачынення, як вы кажаце, да суполкі кіберпартызанаў? Глядзіце, што значыць не мае дачынення. Зразумела, што мы з Анжэлікай працавалі, мы ад гэтага не адмаўляемся. Яна дапамагала нам у менеджменце нашага фонду. Усе заяўкі, гранты і камунікацыя з донарамі наконт грантаў для кіберпартызанаў, зразумела, шлі праз нас, а не пра Анжэліку. Анжэліка не брала ніякія гранты на нашу дзейнасць без таго, каб мы пра гэта ведалі. Яна не магла проста фізічна гэта рабіць, зразумела, што, таму што яна не прадстаўляе кіберпартызан. Што датычыцца іншых грантаў, на працягу усей дзейнасці Анжэліка заўсёды уведамляла мяне аб тым, што адбываецца на нашым нон-профіце, што адбываецца на нашых рахунках. У нас не было пытанняў да яе дзейнасці. Яна рабіла ўсё прафесійна, адчынена дэталёва. Увесь гэты час у вас не было ніякіх падазрэнняў, праўда? Глядзіце, у нас заўсёды падазрэнні наконт абсалютна ўсіх. Наконт таго, што Анжэліка за нашай спіной там брала нейкія гранты, у нас не было падазрэнняў. Ці, калі б нават яна гэта рабіла, ёсць варыянты, як гэта вырашыць. Апошнім месяцам, што здарылася, я не магу зараз каментаваць, і я не ведаю, ці сапраўды гэтыя грошы прыйшлі на нашу фундацыю. Калі будзе гэта інфармацыя, тады я змагу пракаментаваць. Перад тым, як пачаць супрацу з Анжэлікай Мельнікавай, ці ваша служба бяспекі правярала яе нейкім чынам? Так, мы яе правяралі, конечно. Які быў вынік? Я гэта паўтарала шмат разоў. Калі чалавека вербуюць, мы не ведаем зараз дакладна, што здарылася з Анжэлікай. Калі чалавека вербуюць, у нас немагчыма знайсці ў нашых базах чырвонымі лініямі ці літарамі, што вось чалавек супрацоўнік КДБ. Гэтая рызыка заўсёды ёсць.
і толькі па пэўных працэдурах можна нейкім чынам спрабаваць зразумець, ці супрацоўнік ці не. Таму мы не толькі з Анжэлікай працуем. Так здалася, што ў нас група ананімных удзельнікаў, і нам патрэбныя рэальныя людзі, гатовыя з намі працаваць. Гэта вельмі абмежаванае кола людзей, якое на такое пагаджаецца. У нас заўсёды ёсць рызыкі таго, што чалавек, які з намі працуе, можа быць агентам, супрацоўнічаць, зліваць проста інфармацыю сябрам, медыа ў тым ліку. І таму мы заўсёды спрабуем і заўсёды гэта таксама даем як параду зніжаць рызыкі доступу інфармацыі чалавека. У Анжэлікі, зразумела, была пэўная інфармацыя, быў пэўны доступ да самай сенсітыўнай інфармацыі, у яе доступа, зразумела, што не было. Тым не менш, у кіберпартызанах якія версіі разглядаюць таго, што адбылося? Я не буду спекуляваць на тое, гэта не спекуляцыя, я проста пытаюся вашага меркавання. У нас рознае меркаванне, пакуль мы каментаваць гэтую сітуацыю не будзем, пакуль у нас не будзе больш фактаў. Мы таксама разглядаем абсалютна ўсе версіі, якія, я думаю, ўжо прагаворваліся ў вас у эфіры. Яны з найлепшага сцэнара да самага горшага сцэнара. В прынцыпе, разглядаем ўсё і гатовімся да ўсіх сцэнароў. Будем абавязкова сачыць за далейшым развіццём гэтай сітуацыі са знікненнем Анжэлікі Мельнікавай. Дзякуй вялікі. Спадарству нагадаю, што Юліяна Шамітавец, прадстаўніца кіберпартызанаў, была з намі на відэасувязі. Што вядома пра грошы, якія маглі, уласна, так ці інакш знікнуць з рахункаў, альбо яны да сённяшняга дня застаюцца. Гэтую размову з Стасяй Гліннік можна паглядзець на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс. Зрабіла гэтую размову наша журналістка Кацярына Гардзеева. Далей мы працягнем наш эфір іншай тэмы. Праваабаронцы назвалі імёны працаўнікоў сілавых органаў, якія вылучаюцца асаблівай жорсткасцю. І вось мы непасрэдна паразмаўлялі ананімна з адной з ахвяраў гэтага сілавіка. Вашай увазе ўжо цяпер гэтая размова. Александр Алёкса, Іван Тарасік, Валер Высоцкі. Працаўнікі губазіку, якіх праваабаронцы залучылі ў антырэйтынг як адных з самых жорсткіх паводле словаў пацярпелых. Іхныя прозвішчы былі вядомыя дагэтуль дзякуючы ініцыятыве «Дзікае паляванне». Гэта Алёкса мае дачыненне да катаванняў Мікалая Дзядка, як, дарэчы, і Тарасік, які да таго ж саўдзельнічаў у падрыхтоўцы правакацыі супраць Сергея Ціханаўскага. А Высоцкі – той самы сілавік, які збіваў безабаронных людзей на Нямізе. Мы знайшлі пацярпелую ад рук Валерыя Высоцкага, якая пагадзілася распавесці сваю гісторыю, але пажадала застацца ананімнай. Таму назавем дзяўчыну Дар'яй. Вітаю, Дар'я. Дзякуй вялікі, што пагадзіліся паразмаўляць з намі. Вы можаце распавесці пра Валерыя Высоцкага. Гэта адзін з працаўнікоў у губазіка, якога праваабаронцы ўключылі ў такі антырэйтынг як самых жорсткіх. Пры якіх абставінах вам давялося з ім сутыкнуцца? Я с ним встретилась, так сказать, в день своего задержания, после того, как меня привезли уже в Глубокик. В тот момент он был в соседнем кабинете и избивал моего друга. После какого-то времени он пришел уже в кабинет, где была я, и на эмоциях, видимо, не знаю, он меня развернул лицом к шкафу и несколько раз впечатал в него. В основном все удары были по голове. На самом деле меня это беспокоило больше всего, наверное, потому что, мне было бы неважно, если бы меня били по другим частям тела, потому что у меня в голове находится киста, и мне казалось, что ее сейчас разорвет, и, в принципе, они меня отсюда вынесут просто. А ён неяк каментаваў свае дзеянні, неяк абгрунтоўваў, чаму менавіта ён праяўляе такую жорсткасць? Начинал он меня бить со словами «пришла настоящая милиция». Честно, каких-то комментариев я не особо запоминал. Я помню, что унижали по поводу моего неформального вида, скажем так, потому что на тот момент у меня была очень короткая стрижка. Бедункевич тоже приложил и, так сказать, силу слова и силу рук. То есть меня били
по всем поверхностям, наверное, которые были в кабинете. А при гэтым ён праяўляў нейкія там, не ведаю, эмоцыі, да прыкладу, смяяўся, неяк жартаваў. Былі нейкія асаблівасці при гэтым у яго паводзінах? Больше был злой. Неоднократно звучали фразы а-ля «пристрелил бы, но руки не хочется марать», там заполнять документы и прочее. То есть, поступали угрозы расправы как мне, так и моим близким, там, даже собаки. То есть всячески, чтобы просто изничтожить, и лучше бы мы в выродке не рождались, и все в таком духе. Продолжалось это где-то часа 4. Ці прымалі астатнія працаўнікі губазіка, якія знаходзіліся ў той час у кабінеце, таксама удзел у гэтых катаваннях? Да, принимали. Я, к сожалению, не знаю, кто, или к счастью, не знаю, как это сказать. Они досматривали мой телефон, исходя из чего узнали, что у меня есть пирсинг в определенных частях тела, так сказать. И одного из них очень взбудоражила эта информация. Гэта Высоцкі ім прапанаваў такім чынам здзекавацца, катаваць, альбо гэта не было па ягоным закліку, а проста ім таксама хацелася прымаць у гэтым удзел? Мне не кажется, что это было, так сказать, чье-то указание Высоцкого или еще кого-то. Они просто такие. Вось калі глядзець пра яго, ёсць некаторыя дасье на дзікім паляванні, і сапраўды ён тут адрозніваецца такім асаблівай апантаннасцю да катаванняў. Пішуць, што ў яго ёсць спецыфічныя гомасексуальныя схільнасці. Ці рабіліся з яго боку нейкія такія таксама намёкі кшталту пра згвалтаванне і гэтак далей? С его стороны конкретных намеков подобных нет. Физическое насилие было, но изощренных каких-то способов не было. То есть то, что да, бил, но иголки под пальцы, под ногти не засовывал. Но сексуальное насилие было ко мне, только не с его стороны. А вы нейкім чынам намагаліся, я не ведаю, з ім паразмаўляць, сказаць, навошта вы мяне б'еце? Таму што, відавочна, ён такі досыць мужчына вялікіх памераў, вялікай масы, і гэта сапраўды можа быць небяспечным. Альбо вы проста не маглі нічога яму сказаць? Я не могла, потому что я даже смотреть на него не могла, потому что, когда я на него смотрела, я получала удар. Дар'я, дзякуй вялікі, што пагадзіліся распавесці, наколькі я разумею, вельмі траўмуючую такую гісторыю. Вельмі спачуваю таму, што давялося перажыць, але дзякуй вялікі за вашу смеласць распавесці яе. Мужна Ірине Саланковай, якая выкрикнула у Белдзяржфілармоніі «Слава Украіне», прысудзілі 20 сотняў арышту. 20 дзён жыцця забраных па даносе прапагандысткі Ксеніі Лебедзевай. Жанчыну пакаралі нібыта за правядзенне масавай акцыі за супраціў міліцыі, але фактычна за падтрыманне народу Украіны. У гэты ж час, калі адважную беларуску катавалі губазікаўцы, дыктатар з высокай трыбунай у прысутнасці тысячы прыхільнікаў апавядаў, што вакол Беларусі ворагі з вадаспадам санкцый. Украіна ходзіць па краі прорвы, а на парозе войска НАТО. Пераможца, як ён сам сябе называе, падчас фэйкавай інаўгурацыі не мог не згадаць 2020 года, які яго так і не адпусціў. «Памятаеце гэты мяцеж?» – пытаўся ён. Быццам уся краіна цяпер мае круціцца вакол тых страхаў Лукашэнкі. Але адначасова дыктатар запэўніваў сваіх прыхільнікаў: «Нікога не варта баяцца. Усё ў парадку, бо, аказваецца, паўсвету марыць пра нашу дыктатуру. Супакойваеш іншых, калі сам адчуваеш небяспеку». Трасецца галава, старонка не перагорнутая, але пафас і вайсковая уніформа – абавязковыя атрыбуты хунты, як і трэба, на месцы. Ва ўсёй гэтай зацягнутай прамове з пасінелую рукою на Канстытуцыі, якую Лукашенко растаптаў сваімі рэферэндурамі, адчуваецца жывёльны страх перад тым, што гэтая інаўгурацыя апошняя. І нават не НАТО ён баіцца, не санкцыяў, не дня волі, які беларусы масава святкавалі за межамі радзімы. Ён баіцца гэтага «Слава Украіне», якое, незважаючы на закачаны ў асфальт подых свабоды,
прорываецца на свет. Нягледзячы на губазікі, амапы, КДБ, Крэмль, Пуціна за спінай і ўсебеларускі народны сход, такая бутафорыя ў краіне крывых люстэрак. Арэхам там, за заходнімі межамі, гучыць у гэты самы дзень адвечная «Жыве Беларусь». З вуснаў збеглых, як ён іх называе, з вуснаў замежных палітыкаў, з вуснаў тых, хто падтрымлівае свабодны свет і свабодную Беларусь. І гэтая адзінокая, але адначасова гучная слава ў краіне ў Менскай філармоніі, якое прагучала, як гром сярод яснага неба, што так старанна маляваў Луганскі музычны тэатр з акупаванай часткі ўкраіны. Бо ёсць яшчэ тыя, хто не маўчыць, а хто маўчыць, той нічога не забыў, хто збірае сілы, хто ведае, што кіраўнік нелегітымны і што народ будзе жыць, нягледзячы ні на што, а пра інаўгурацыю ў дзень 25 сакавіка забудуць ужо на наступны дзень. Ды што казаць, ужо забылі. А пакуль жыве Беларусь і слава Ўкраіне. Правесці кантрольную дзейнасць у рэжым і прафілактыкі, не душыць бізнес за лішнімі правяраннямі, такі загад даў Лукашенка сваім чыноўнікам. Аднак гаворкі пра неабходнасць лібералізацыі прадпрымальніцкай дзейнасці гучаць з боку самапрызначанага кіраўніка не ўпершыню. Чаго ж насамрэч варта чакаць беларускім бізнесоўцам, высвятляла Кацярына Гардзеева. Контролеры, как костка у році, по-беларускі кажучы. Лукашенко запатрабаваў новага падыходу да кантролю бізнесу. Маўляў, не варта душыць прадпрымальнікаў празмерным інспектаваннем. Аднак указ, што ўмеўся змягчыць сістэму правярання, ізноў адправілі на дапрацоўванне. Першая спроба ўнесці адпаведныя праўкі ў заканадаўства правалілася летась у траўні. Тады самаабраны палічыў дакумент незразумелым ды нязручным для карыстання. Я ўпэўнены, што яго калісьці прымуць. Другая справа, што ён не будзе дзейнічаць. Калі няма ўнутранага пасыла, ўнутранага жадання сапраўды зрабіць роўныя умовы, сапраўды заставіць прадпрымальнікаў у пакоі. Пакуль жа колькасць індывідуальных прадпрымальнікаў у Беларусі скарачаецца. Паводле Белстату сёлета іх стала на 10 тысяч меней. Закрываюць малыя бізнесы не толькі праз няпоўнасць у заканадаўстве. Некалькі гадоў таму паглядзелі на індывідуальных прадпрымальнікаў, вырашылі, што яны чамусьці плацяць мала падаткаў і вырашылі прымусіць іх перайсці ў форму юрыдычнай асобы. На прадпрымальнікаў ціснуць і наступствы заходніх санкцыяў ды масавая эміграцыя платаздольнай часткі беларусаў. Праз гэта яны вымушаныя шукаць новых спажыўцоў. Гэтак беларускі бізнес часткова пераарыентаваўся на расійскіх турыстаў, якія пасля адыходу замежных брэндаў масава едуць у нашу краіну на закупы. Цяпер некаторыя айчынныя вытворцы нават пазначаюць цэны на сваіх сайтах у расійскіх рублях. Але Масква задумала вяртаць буйныя міжнародныя кампаніі на свой рынок. Што будзе з малым бізнесам у Беларусі, які зараз працуе з расійскім кліентам? Канешне, калі гэтыя людзі застануцца ў Расіі і пачнуць купляць у сябе, то нейкая частка кампаній беларускіх страціць гэтых пакупнікоў па такіх вялікіх коштах. Але гэта рынкавы момант. Сёння беларускі бізнес стварае амаль палову айчыннага ВУП, ды і забяспечвае 37% агульнапрамысловай вытворчасці. Аднак, як адзначае наш эксперт, гэткія вынікі дасягаюцца не дзякуючы так званаму падтрыманню дзяржавы, а насуперак яму. Кацярына Гардзеева, Белсат. Гаспадарства, працягнем абмяркоўваць гэтую тэму. З намі ў студыі фінансіст і эканаміст Віталь Алейнік. Гаспадар Віталь, вітаю, добрый вечар. Добрый вечер, гаспадар Віталь. Дзякуй за запрашэнне, вітаю нашых гледачоў. Дзякуй, што вы знайшлі час завітаць да нас. Бадай не ўпершыню Лукашенка кажа пра тое, што прадпрымальнікаў не варта душыць, бо ўвесь свой прэзідэнцкі тэрмін кіравання Беларусю, ён планаваў душыць іх як вышывых блохаў. Заўсёды гэта было такой наратывам і такой нават ненавісцю дзесьці пранікнутая да саміх прадпрымальнікаў. Што цяпер змянілася, як вы лічыце? Перш за ўсё, канешне, хочацца адзначыць, што, напэўна, шмат каго зараз хвалююць іншая тэма наконт таго, дзе пэўныя грошы, але таксама ў эканоміцы Беларусі, як вы слушна адзначылі, адбываюцца не вельмі пазітыўныя рэчы. Што тычыцца таго, што гавораць у Беларусі, мы ўжо прызвычыліся, што это трэба спраўджваць і па статыстыцы, і
па фактычнай сітуацыі згодна з тым, што адчуваюць бізнэсоўцы. Таму давайте паглядзім хаця б на афіцыйную статыстыку, што адбываецца з прадпрыемствамі, з вытворчасцю. Мы бачым з тымі ж дадзенымі Белстата, што продажы амаль сінхронна растуць з выдаткамі на вытворчасць на 12%. Што гэта значыць? Здавалася б, 12% шмат. Але калі у вас выдаткі супадаюць амаль тэмп росту выдатку амаль поўнасцю супадае тэмпу росту продажу, гэта сведчыць пра тое, што эканоміка не працуе з пункту гледжання эканомікі маштабу. Гэта значыць, што на кожны укладзены даляр мы не маем ні 2, ні 3 зверху. А статыстыка паказвае... Фактычна ў нуль працуем, так, атрымоўваецца? Я вам скажу нават горш, таму што апошняя статыстыка таго ж Белстату паказвае, што у параўнанні з мінулым перыядам чыстыя прыбыткі прадпрыемстваў яны скараціліся на 6%. І нават калі прапагандысты кажуць, вось паглядзіце, у нас колькасць стратных прадпрыемстваў скарацілася. Так, яна скарацілася на амаль на 0,3%. Але калі паглядзець на тую ж статыстыку па банкротствах, за мінулы год яна павялічылася на 41% да 2023 года. Але гаворка і пра дзяржаўныя прадпрыемствы, і пра прыватныя прадпрыемствы. Гэта мы кажам суцэльна макраэканамічную сітуацыю пра цалкам сектар вытворчасці, сектар паслуг. Ну і скарачаецца таксама колькасць самых індывідуальных прадпрымальнікаў. Яны на ўнутраны рынок, перш за ўсё, арыентаваныя цяпер. Зразумела, што з пункту гледжання так званых індывідуальных прадпрымальнікаў перш за ўсё гэта трэба глядзець на заканадаўства, таму што фактычна як сектар індывідуальныя прадпрымальнікі былі выціснутыя і былі прымушаны да таго, каб прыструктураваць сваю дзейнасць згодна з адпаведным новым заканадаўствам. Зразумела, што шмат хто працуе на ўнутраны рынок, да шмат хто глядзіць, ці ёсць якія магчымасці звонку, мы бачым... Не так шмат цяпер такіх магчымасцей. Іх не шмат, але нават калі мы паглядзім, напрыклад, на расійскі рынок, мы бачым, што і там сітуацыя складваецца не найлепшым чынам. Мы бачым, што пры тым, што, здавалася, пазіцыянаваўся сектар аграпрамысловы ў Беларусі дастаткова яскрава, тая ж бульба зараз пад забаронай, каб утаймоўваць інфляцыю. Яшчэ і кепскай якасці прадаецца ў беларускіх крабах. З якасцю абсалютна вялікая праблема. Мы бачым і ў аграсектары, і ў той же прамысловасці, калі тыя ж мазы яны працягваюць гарэць. Але калі мы вяртаемся, напрыклад, таго ж аграсектару, мы бачым, здавалася, вось, экспартуйце бульбу, экспартуйце моркву, экспартуйце тое ж мяса. Так і экспартуюць, а што застаецца самім есці гнілую бульбу. Так вось статыстыка і паказвае, што, магчыма, і хацелі б штосьці там экспартаваць, але тое ж пагалоўе свіней за апошні год скарацілася на 13%. Таму ўзнікае пытанне, а як вы так кіруеце ўнутранай гаспадаркай, калі ў вас асноўныя напрамкі сельскагаспадарчыя, жывёлагадоўля, яны прасядаюць унутры, і нават ніякім чынам нельга арыентавацца нават на знешні найбольш выгодны расійскі рынок. Падае экспарт, спадар Віталій, разам з тым яшчэ цікава тэндэнцыя паступова расце, напрыклад, кошт паліва і праезд у грамадскім транспарце, прынамсі на Меншчыне, на Магілёўшчыне. Пры гэтым рост заробкаў не такі хуткі, як мы назіралі летась. Ці будзе горш, бо бачым, што Нацбанк хоць і адмаўляе пакуль што будзе ўключаць друкарскі станок, і ў тым ліку сам Александр Лукашенко. Чаго чакаць? Ну, ведаеце, мы бачым гэта і па крэдытнаму рынку, калі фінансісты зараз глядзяць, што разліковая велічыня вось крэдытнай рызыкі, на якую арыентуюцца ўсе камерцыйныя і дзяржаўныя банкі, яна ўжо перавысіла вось гэтую мяжу 18%. Зразумела, што ось той крэдытны цяжар, які назапашваецца ў Беларусі. А людзі ўсё бяруць і бяруць гэтае. Вось, гэта значыць, што з аднаго боку крэдытны цяжар назапашваецца ў Беларусі, гэта значыць, што ўсё больш і больш адсотак з уласных прыбыткаў людзей ён расходуецца на абслугоўванне гэтых крэдытаў, з іншага боку, уся крэдытная маса это расце ў краіне. Але што тычыцца вашае пытання наконт таго, ці здолеюць людзі за кошт сваіх заробкаў неяк там перакрыць вось тыя інфляцыйныя тренды, якія фармуюцца, скажу вам наступную лічбу. Згодна з апошнімі, зноў ж, дадзенымі Белстата, амаль 70% даходаў так званай гаспадаркі, так званай адзінкі вось гэтай вот сацыяльнай, 70% расходуецца на спажывецкія тавары. Мы зараз уходзім, дзякуй Богу, як заўсёды, вясна, лета, таму вось гэты фактар сезоннай інфляцыі, ён можа нівелявацца за кошт вось гэтых гаспадарак, лецішчаў, таму 70%, якія расходуюцца на спажывецкія тавары, магчыма, яны будуць таксама перакрыты за кошт вось гэтых гаспадарак, і людзі, як заўсёды, усе гэтыя гады
змогуць уласнымі высілкамі не за кошт дзяржавы перакрыць тую інфляцыю, якая фармуецца за кошт. Ну так, яшчэ некаторыя, я думаю, памятаюць 2011 год і гэтую адмаментную дэвальвацыю, калі зметалі з паліц усе лядоўні, тэлевізары набывалі, мікрахвалёўкі, што заўгодна. Яшчэ адна тэма, спадар Віталь, хочу звярнуць вашу увагу. За пасярэдніцтвам ЗША Расія і Украіна спрабуюць цяпер ісці да міру. Як тут эканоміка без палітыкі? Што суправаджаецца гандлёвымі, так скажем, военными санкциями. Ранее ці пазней из Москвы, Менску обмежевания здымуць, открыются шляхи для экспорту, вернется импорт. Российский диктатор обяцаў беларускаму, что программа импорта замяшчэння ад гэтага не пацярпіць. Якіх санкцыйных паслабленняў дамагаецца Москва и что, калі іх атрымае, высвятляла Юлія Тяльпук. У санкцыйны спіс еўразвязу трапіла кіроўная кампанія холдынгу «Інтэграл», што выпускае мікрасхемы для расійскіх ракетаў і высокадакладных узбраенняў, выкарыстоўваючы нелегальна увезенае абсталяванне і хімічныя матэрыялы заходняй вытворчасці. Месяц таму Лукашенко наведваў «Інтэграл». Ну давайте будем развиваться в тех направлениях, где у нас есть компетенции и какая-то база. Вот, пожалуйста, микроэлектроника сегодня в топе. Учора ў топе, сёння пад санкцыямі. У ліку 7 юрыдычных асобаў. Апроч «Інтэгралу», «Планар» і завод дакладнай электрамеханікі залучылі ў чорны спіс за абслугоўванне расійскай вайны. Аб'яднаная Еўропа ўзмацніла санкцыйны ціск супраць Беларусі. А паводле крыніцаў выдання EU Observer рыхтуе 17-ы пакет санкцыяў супраць Расіі у момант, калі ЗША, спрабуючы наладзіць мір паміж Расіяй і Украінай, разглядаюць аслабленне эканамічнага ціску на маскоўскі рэжым. Зразумела, што санкцыі застаюцца ў сіле, чаго мы хочам, дык гэта справядлівага і трывалага мірнага пагаднення. Гэта нашая мэта. То бок спачатку мірнае пагадненне, праверанае часам, і толькі потым размовы пра адмену санкцыяў, уведзеных за развязанне ці ў выпадку Беларусі спрыяння вайне ва ўкраіне. Такога ж прынцыпу палітыкі будуць прытрымлівацца ў дачыненні санкцыяў, уведзеных за парушэнне правоў чалавека. Ослабление нажима может только после освобождения всех политических заключенных. Мы не можем так что согласиться, что там одного, другого выпустили, а 10, может, посадили, и мы уже говорим, что можно делать какие-то уступки. Дональд Трамп трымаецца стратэгіі «дай за дай», выступаючы пасярэднікам у наладжванні міру ва ўкраіне. І я б сказаў, што ўсё ідзе добра. У выніку перамоваў з Масквою Вашынгтон заявіў пра гатовасць спрыяць вяртанню на сусветны рынак расійскіх угнаенняў і сельскагаспадарчай прадукцыі. Крэмль чакае таксама падлучэнне банкаў да сістэмы SWIFT, абслугоўванне расійскіх караблёў у партах, дазволу на пастаўкі сельскагаспадарчай тэхнікі ў Расію. На слово мы верить не можем. Толькі пасля гэтага Расія гатовая на першы крок да міру – гарантаваць бяспеку партоў і суднаходства ў Чорным моры, на якой настойвае украінскі бок. Може бути тиша на морі? Без доступу да SWIFT, міжнароднага фінансавага ўзаемадзеяння, Расія губляе дзясяткі мільярдаў долараў. Запавольваюцца гандаль ды інвестыцыі. Беларусь таксама нясе страты. Разлікі арганізацыяў з замежнымі партнёрамі ідуць праз пасярэднікаў, доўга і дорага. Пры ўсім жаданні ЗША не могуць у адзіночку разблакаваць расійскія банкі і падлучыць іх да SWIFT. Патрэбная згода еўразвязу, замест якой бачым узмацненне санкцыяў супраць Менскую Масквы. Прыклад, гандаль паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй складае 30 мільярдаў долараў. Гандаль паміж Еўрапейскім звязам і Расіяй 300 мільярдаў, то бок у 10 разоў больш. Таму, калі ЗША аслабяць санкцыі, а Еўропа працягне, санкцыі застануцца эфектыўнымі. Лабісты санкцыяў ёсць і ў Расіі, і ў Беларусі. Што да апошняй, за пашырэнне санкцыйных спісаў змагаюцца журналісты-расследавальнікі, апазіцыйныя палітыкі ды сябры ініцыятывы Белпол. Галоўныя мэты санкцыяў, аднак, пакуль не дасягнутыя. Гэта вызваленне і рэабілітацыя палітычных вязняў, правядзенне дэмакратычных выбараў, адказнасць рэжыму за парушэнне правоў чалавека. Пакуль мы не бачым ніякіх крокаў, сур'ёзных крокаў з боку гэтых абодвух рэжымаў, падымаць пытанне пра тое, каб змягчаць еўрапейскія санкцыі ці здымаць еўрапейскія санкцыі, не можа быць паднятым, тому што это такое сістэмнае пытанне. Эканаміст Алексей Харкевіч мяркуе, што эканамічны ціск не выкараняе дыктатуры і нават шкодзіць дэмакратычным працэсам, як, напрыклад, у абкладзеных санкцыямі Іране і Венесуэле. Если мир хочет, чтобы была демократия в Беларуси, надо, конечно, с ней делать свободную торговлю. Как только мы свободную торговлю
не делаем, то есть устанавливаем какие-то санкции, мы признаем, что это диктатура, это все, это третий мир. Так, соответственно, изменить ничего нельзя. То есть, отодвигая эту страну как, ну, скажем, диктатуру, мы просто, ну, как бы перестаем влиять положительно на ситуацию внутри страны. Эксперт звяртае ўвагу, санкцыі супраць Беларусі не дзеюць напоўніцу, бо Беларусь важнае звяно ў ланцугу сусветнай харчовай бяспекі. У нас делают и калийные удобрения, и азотные удобрения, и фосфорные удобрения. Это все основа сельского хозяйства. Для многих регионов без этих удобрений вообще не будет плодородия. Гэта моцны аргумент для Лукашэнкі ў пытанні выхаду з-пад санкцыяў. Пакуль жа даводзіцца шукаць шчыліны ў абмежаваннях і такім чынам трымацца на плаве. Безумоўна, будзе спрабаваць шукаць новыя магчымасці, каб абвесці всіх вакол пальца, згуляць сваю гульню, застацца таксама у ціні, да, не атрымаць адказнасць, якую ён і Лукашенко асабіста ягоныя памагатыя заслугоўваюць. Перамовы між бакамі трываюць. Наступны раунд кансультацыя ў Расіі і ЗША анансуюць на сярэдзіну красавіка. Лукашенко ўсцяж застаецца па-за абмеркавання. Але ў выпадку санкцыйных саступак Пуціну беларускі дыктатар можа спадзявацца на паслабленне і для сябе. А вось уведзеныя за фальсіфікацыю выбараў палітычныя арышты і катаванні давядзецца выгандлёўваць самому. Юлія Цяльпук, Белсад. Господарства, працягваем абмяркоўваць нашу эканоміку. Да нашага эфіру далучаецца таксама прадстаўнік ініцыятывы Белпол Мацвей Купрэйчык. Мацвей, вітаю вас, добрый вечар. Хацеў бы адразу задацца пытаннем, што датычыць вашых розных паездак. Так? Белпол робіць вельмі важныя расследаванні, якія датычаць менавіта беларускіх прадпрыемстваў і іхных спробаў абыходзіць санкцыі. Так ці інакш, вашыя расследаванні, вашыя матэрыялы ўплываюць на санкцыйную палітыку ў дачыненні да рэжыму. Вы таксама размаўляеце з еўрапейскімі чыноўнікамі. Ці ёсць сярод іх нейкае, ну, такое адчуванне з вашага боку, што да вас прыслухоўваюцца, што не будуць ўсё ж такі паслабляць гэтую санкцыйную палітыку? Здесь можно ответить очень просто и коротко. Посмотрите на введенный пару дней назад санкционный пакет в отношении только белорусских предприятий и различных лиц, которые причастны как к репрессиям против белорусов, к фальсификации выборов, так и к обходу санкций. Все очень просто, и этот ответ многозначительный, точнее не многозначительный, а однозначен. Они будут продолжать давить на режим Лукашенко санкциями. Многія зараз задумаюцца, ці ўвогуле гэтыя санкцыі патрэбныя. Спадар Віталь, ваше меркаванне. Сённяшняй сітуацыі варта іх паслабляць, бо у дачыненні, напрыклад, калійкі ёсць меркаванне, што гэта пытанне, ну, такое агульнай бяспекі, харчовай бяспекі на сусветным рынку, то можа ўсё ж такі хаця б з калійкі варта гэтыя санкцыі зняць. Ведаеце, калі разважаць з пункту гледжання калійкі як фактара такой харчовай глобальнай бяспекі, мы чулі гэтыя аргументы і ў 2000 годзе, ў 2021, калі SEO, калі прэзідэнт кампаніі Яра выкарыстоўваў гэта ў якасці сваёй абароннай пазіцыі, каб не спыняць супрацу з Беларусь-Каліем. Час мінуў, мы зразумелі, што нават гэтая кампанія змагла пераарыентавацца ў закупках калія, і зараз ты же Бразілія і іншыя рынкі, яны здольныя пастаўляць гэтую прадукцыю ў дастатковых аб'ёмах. Таму для Беларусі, зразумела, это чыннік таго, што шмат якія грошы выпадаюць з бюджэту, шмат гэтых грошай не могуць выкарыстоўвацца, але трэба глядзець на гэта з такого больш фундаментальнага пункту гледжання, таму што калі нават заўтра адкрыюць хаду калію на еўрапейскі рынок, гэта не зменіць сітуацыю для эканомікі, да нават для палітычнага становішча ў Беларусі больш вось так вот трывала. Таму што трэба змяняць эканоміку ў цэлым. Мы бачым, што зараз свет змяняецца вельмі такімі імклівымі тэмпамі. Мы бачым, што ўсе развітыя эканомікі пераходзяць зараз на стандарты індустрыялізацыі чацвёртай уже прамысловай рэвалюцыі, але тое, што назапасілася ў Беларусі, мы бачым вось, як гараць гэтыя мазы, як і з белазамі праблемы. Дарэчы, спадар Купрэйчык рабілі вельмі добрае расследаванне з белазам, куды гэтыя грошы ідуць. Але хачу вось дадаць да вашага расследавання, што тое, што вы выкрылі, што грошы не ідуць наўпрост у той белаз, а ідуць у тыя гандлёвыя дамы,
Гэта грошы нават не расійскія. Мы павінны глядзець на пастанову 58 Рады міністраў Беларусі, якая кажа, што фактычна гэта ўсе пастаўкі ў Расію тых жа белазаў, мазаў, іншай тэхнікі, яны ажыццяўляюцца за кошт датавання з беларускага бюджэту. Таму тое, што яны перакідваюць з аднаго кармана ў іншы, здымай ты санкцыі, не здымай, але агульная канкурэнтназдольнасць прамысловасці пабудавана такім чынам, што для эканомікі гэта пытанне ніякім чынам не вырашыць. Мацвей, на ваш погляд, вось калі Расія зараз атрымае нейкую палёгку, так, у сувязі з нейкімі перамовамі з Вашынгтонам на фоне магчымага замірэння, бо ідуць гэтыя размовы пастаянна, што, напрыклад, Злучаныя Штаты могуць паслабіць санкцыі ў дачыненні да Масквы. Ці будзе лягчэй Лукашэнку? Ці Крэмль можа заявіць, вось на ваш погляд, ну там, Саша, прабач, далей сам круціся, і Лукашенко будзе спрабаваць з заходнікамі выбудоўваць вось нейкія адносіны и намагаться, каб здымали гэтыя санкции? Ну, Лукашенко никогда не оставлял попыток, чтобы отправить каких-либо своих лоббистов, чтобы снять эти санкции. Этот механизм никогда не останавливался. Постоянно люди, приближенные к клану Лукашенко, циркулируют, можно сказать, по всему миру, пытаясь где-то надавить на жалость, где-то сказать, что вот таким образом вы перестанете толкать Беларусь в Москву и так далее. То есть эти процессы никогда не останавливались. В тот же самый момент мы прекрасно понимаем, что если в отношении России будут послаблены санкции, то в такой момент для Беларуси это будет тоже означать тот же самый момент послабления санкций, потому что Беларусь сможет через Россию закупать какие-либо товары. И в этот же момент на производство именно военного товаров военного назначения только начнет расти в очередной раз и еще больше. И тогда уже нам придется заглянуть в будущее на приблизительно 5, может быть, 7 лет вперед и понять, что европейцы не смогут уже с утра сходить на пробежку или выпить чашечку кофе с утра, потому что им придется идти в окоп. Вот. Все очень просто в данной ситуации. Да вас, напэўна, апошняе пытанне вельмі кароткае. Наколькі сёння наша эканамічная будучыня будзе залежаць ад падзеяў, якія разгортваюцца вакол гэтых перамоваў? Я, напэўна, адкажу на ваше пытанне коротка ў працяг папярэдняе пытанне пра санкцыі. Ведаеце, ніхто не наклаў на Беларусь санкцыі большыя, чым яны былі накладзены ўнутры самой краіны. Можна здымаць санкцыі на калій, можна здымаць санкцыі на любы экспарт, але тое, што з краіны былі выкінутыя сотні тысяч самых таленавітых людзей, гэта найбольшыя санкцыі, якія былі уведзеныя супраць Беларусі. Адная толькі лічба. Днямі Саша Кушынаў, адзін з топ-менеджераў кампаніі ГУР, там ён агучыў гэтую лічбу. Толькі 4000 айцішнікаў у Літве прыносяць падаткаў у бюджэт той же Літвы каля 100 мільёнаў даляраў. А уявіце, мы калі памножым гэтую лічбу на агульную колькасць тых таленавітых людзей, якія прысутнічаюць зараз у еўразвязе. Таму пакуль не вырашыцца фундаментальна прычына менавіта знутры краіны, пакуль не здымуцца гэтыя санкцыі знутры краіны, якія былі супраць сябе ўведзеныя, агулам пытанне беларускай эканомікі будзе вырашыць вельмі цяжка. Вельмі дзякуй вам за тое, што знайшлі час, далучыліся да нашага эфіру. Мацвей Купрэйчык, Белпол Віталій Алейнік, фінансіст і эканаміст у нашай студыі. Працягваючы папярэднюю думку і папярэднюю інфармацыю, задаемся пытаннем, як беларусам жывецца ў Літве, з якімі праблемамі сутыкаюцца нашы суайчыннікі і хто ім там дапамагае. Гэтыя тэмы абмяркоўваліся на беларуска-літоўскім круглым стале ў Вільні. Матэрыял вашай увазе. І ў гэты час беларусам і літоўцам трэба трымацца разам. Нашы мэты і нацыянальныя інтарэсы супадаюць. І мы разам павінны супрацьстаяць гібрыдным атакам з боку Мінску і Масквы. Гэтак дэмакратычная лідарка Беларусі Святлана Ціханаўская распачала круглы стол, што адбыўся гэтым тыднем у Вільні. Такой жа пазіцыі прытрымліваюцца і мясцовыя дэпутаты. То наша одна из самых главных задач – это работа с белорусами, проживающими здесь. Что самая главная задача – помогать диаспоре, проживающей здесь, создавать условия. И, конечно, мы настраиваем и надеемся на
будущее Беларуси. И мы видим как демократическую страну. Бадай самым надзённым для беларусаў за мяжою сталася цяпер пытанне легалізацыі. На канец мінулага года у Літве пражывалі больш за 59 тысяч нашых суайчыннікаў. Пазалетась іхная колькасць сягала за 62 тысячы. Прычына змяншэння ў цяжкасці атрымання дакументаў. Летась літоўская служба міграцыі прызнала пагрозу для нацыянальнай бяспекі амаль 600 беларусаў. Найбольш частыя падставы ў адмове дазволу на жыхарства, праца на дзяржаўных прадпрыемствах, служба ў войску, сілавых ведомствах і нават МНС у мінулым. За апошні час, за апошні год 4,5 тысячы беларусаў з'ехалі. З іх 1000 гэта айцішнікі. Тут хтосьці палічыў, што гэта 50 мільёнаў яны раз і выехалі з краіны. Таму трэба пра гэта размаўляць з літоўскімі палітыкамі, таму што праблемы беларусаў тут это таксама і нашы праблемы, і іх праблемы. Пакрысе Літва робіць крокі насустрач тым беларусам, што вымушана пакінулі радзіму праз пагрозу палітычнага пераследу. Таму прадстаўнікі офісу Ціханаўскай залучаюць яе ў шэрагі краінаў, дзе сітуацыя выглядае ўсё ж не так крытычна ў справе атрымання дакументаў. Літва выдае тысячы гуманітарных віз і десяткі тысячаў працоўных і іншых тыпаў візаў, і выдаюцца пашпарты замежніка на 3 гады, чого, напрыклад, няма дагэтуль у Польшчы. І сістэма працуе досыць хутка. Калі раней трэба было чакаць бывае пагоду, зараз дакументы робяцца тыдні, можа быць месяцы. Таму затым сітуацыя паляпшаецца. Яшчэ адной праблемою для беларусаў у Літве сталіся правакацыі. Сёлета і летась у Вільні зафіксаваныя некалькі выпадкаў вандалізму ў дачыненні культурніцкіх пляцовак і бізнесу, што ўтрымліваюць нашыя суайчыннікі. Адносна ўсіх здарэнняў дагэтуль вядзецца следства. Мы лічым, што з гэтым стаяць спецслужбы Лукашэнкі. Я думаю, што літоўскія службы таксама падзяляюць гэтую думку. Гэта не абавязкова беларусы ці КГБшнікі робяць. Это могуць быць нанятыя людзі, нават у інтэрнэце, якім плоцяць па 50 еўра, як таму хлопцу за здымкі акцыі каля амбасады. Сваё бачанне наладжвання стасункаў між беларусамі і літоўцамі офіс Святланы Ціханаўскай выклаў у стратэгіі. Дакумент перадалі мясцовым палітыкам, але паўплываць на стаўленне мусяць і самыя беларусы, зазначыў Анатоль Лябедзька. Калі ідзе святкаванне Дня волі і прыходзіць там некалькі соцень з 57 тысяч, это ж таксама заўважаецца і літоўцамі тут. Гэта наша актыўнасць. Калі мы хочам тут нечага дамагацца, мы самі мусім нешта ахвяраваць, хаця б свой час, у нейкую дзейнасць, паказаць, што мы тут ёсць, што мы тут прысутныя. Цяпер у Сейме разглядаюцца запрапанаваныя раней старшынём кансерватыўнай партыі Лаўрынасам Кашчунасам праўкі ў закон аб узмацненні санкцый у дачыненні беларусаў. У прыватнасці тых, хто з літоўскім дазволам на жыхарства перыядычна наведвае Беларусь. Аліна Скрыбунова, Белсат. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які можна перайсці праз QR-код на вашых экранах. З захаваннем бяспекі падпісвайцеся і чытайце. Таксама зазірайце на інтэрнэт-старонку belsat.eu, а ўжо зараз прэзентуем спадарству артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня падрыхтавалі нашыя калегі Belsat онлайн праз імгнення. Створаная нібыта для бяспекі сістэма вулічнага назірання пераўтварылася ў механізм татальнага кантролю за кожным чалавекам у краіне. Афіцыйна за беларусамі сочаць каля 60 тысячаў разумных камераў. Як стваралася гэтая сістэма і ўва што ператварылася цяпер, распавядуць нашыя калегі з belsat.eu. Рэспубліканская сістэма маніторынгу бяспекі паўстала ў 2017 годзе. Першапачаткова яе задачамі былі барацьба са злачыннасцю, папярэджанне тэрактаў ды гарантыя бяспекі грамадзянаў. Рэалізоўвала амбітны праект дачка IT-кампаніі «Сінезіс» пад назваю 24/7 «Панаптес». Узначальваў кампанію былы працаўнік аператыўна-аналітычнага цэнтру пры Лукашэнку Аляксей Кныш. Менавіта «Панаптес» увяла ва ўжыванне разумную платформу «Кіпот», што дазваляе распазнаваць твары людзей і нумары аўтамабіляў у рэжыме рэальнага часу. Праз выкарыстанне сістэмы для сачэння і вышуквання ўдзельнікаў пратэстаў кіраўніка «Сінезісу» Александра Шатрова залучылі ў санкцыйныя спісы Еўразвязу і ЗША. А вось як беларусы спрабуюць абысці вулічны кантроль, чытайце на сайце. Берасцеец, які ў 2020 годзе пафарбаваў валасы і бараду ў бел-чырвона-белыя колеры, цяпер жыве ў Польшчы. Мужчына павёў сваю гісторыю нашым калегам са старонкі. Падчас інтэрв'ю ён прызнаўся, што мае патрэбу ў дапамозе.
Андрей Прыстаўка ў 2020 годзе быў сябрам ініцыятыўнай групы Валерыя Цапкалы. За ўдзел у пратэстах неаднаразова трапляў на сотні арышту. Быў вымушаны пакінуць краіну. Пасля няўдалай спробы атрымаць палітычны прытулак у Швецыі вярнуўся ў Польшу, дзе чакае міжнароднай абароны. Усю размову са спадаром Андрэем чытайце на нашым сайце. На платформе Жбайсол трывае прыватны збор сродкаў для мужчыны. На гэтым тыдні 13 сотнямі арышту пакаралі апантаную даносчыцу і прарасійскую актывістку Вольгу Бондарову. Нашыя калегі з YouTube-рэдакцыі пацікавіліся ў гледачоў, за што рэжым Лукашэнкі мог пакараць неўгамонную блогерку. Найбольш папулярнымі сярод удзельнікаў апытання зрабіліся версіі, што Бондарова ўжо замазоліла вочы нават рэжыму і тое, што не даравалі абразы нявесткі Лукашэнкі. 15% аддалі галасы за варыянт, што яе пакаралі за празмернае прасоўванне рускага міра. Менш за ўсё падтрымалі версію, што прычынаю арышту сталася занадта незалежная пазіцыя актывісткі. Беларусы за межы адсвяткавалі Дзень волі. Вялікія акцыі адбыліся ў Варшаве і Вільні. Нашы калегі з СММ-рэдакцыі знайшлі досыць нечаканую імпрэзу. Прапануем паглядзець, як свята незалежнасці Беларусі адзначылі ў падляшскай школе. Прынамсі, 1700 чалавек загінулі ў М'янме ў выніку землятрусу. Сотні людзей дагэтуль застаюцца пад заваламі. У ліквідацыі наступстваў бяруць удзел ратаўнікі і добраахвотнікі. Кароткі ролік пра трагедыю падрыхтавалі нашыя калегі з СММ-рэдакцыі. На гэтым ставім кропку ў нашым нядзельным выданні. Студыі Белсат зычу спадарству прыемнага вечара і паспяховага наступнага тыдня. Дзякую вам за ўвагу. Заставайцеся з Белсатам і надалей.